Хвала Христу, добрай раніцы, прывітанне ўсім. У гэтым перыядзе велікодным, ён такі даволі, скажам, працяглы, гучаць гэтыя гісторыі пасля ўваскрасення Хрыста, і яны для мяне вельмі радасныя. Яны прыносяць шмат такога міра, такой любві Божай. Я асабіста ў захапленні, асабліва як Евангелие Яна паказвае ўсе гэтыя гісторыі, такія братэрскія, цёплыя, такія чулыя па-сапраўднаму. І вось сярод гэтай цеплыні і любві Божай, якую я асабіста бачу ў гэтых эпізодах Евангелія пасля ўваскрасення Хрыста, ёсць таксама эпізоды, дзе Христос папракае вучняў. І між іншым мы чытаем, напрыклад, у Евангеліі ад Марка, дзе Христос прыходзіць да апосталаў і пачынае іх папракаць за тое, што яны не паверылі Марыі Магдалене, которая яго бачыла, за тое, што яны не паверылі двум вучням, которые ішлі з Иерусалима ў Эмаус. І вось гэты момант Христос папракае. Я думаю, што частенька мы успрымаем рэчаіснасць і таксама Бога ў крайнасцях. Адна крайнасць, калі для нас Бог злы, нічога добрага ад яго не атрымаеш, не пачуеш. Мы уяўляем яго такім суддзёй, который вечна незадаволены, вечна мае прэтэнзіі да нас. Другая крайнасць, калі мы робім Бога салодзенькім. Такім салодзенькім, што аж мытарна і незносна гэтага слухаць, думаць, перажываць. Бога, который не здольны табе нічога сказаць, который дазваляе на ўсё, рабі што хочаш, грашы як хочаш, да. Бог сядно добры, Бог на ўсё вочы закрые, Бог прабачыць, Бог абнімець і будзе плакаць з табой, да, вот жыві як хочаш, чудзі як хочаш, Бог сядно добры. Это другая крайнасць. І вось у гэтым эпізодзе, дзе ўваскрослы Христос прыходзіць і папракае вучняў за няверу, што не паверылі Магдалене і вучням з Эмаус, я бачу, што тут Бог добры. Бог сапраўды любячы, Бог, который пайшоў на вялікую ахвяру з любві, который заплаціў агромную цану са свайго жыцця. І разам з тым гэта Бог характарны. Гэта Бог, который здольны сказаць тое, што ён думае, который праяўляе вось гэты характар. І гэты эпізод, ён такі, цвярозы, я б сказаў бы так. Ён паміж гэтымі недзе крайнасцямі, не дазваляе нам упадаць у гэтыя хворыя крайнасці такога неадэкватнага ўспрыняцця Бога. І у чым сутнасць папроку? Па-чалавечы мне хочацца, канешне, апраўдаць апосталаў, таму што яны нешта там не зразумелі, не ўбачылі, это цяжка было паверыць. Але сутнасць папроку ў тым, што да іх прыйшлі свае, которых яны добра ведаюць. Гэта Марыя Магдалена, яны знаёмыя не адзін год. Прыйшлі іншыя апосталы, таксама это цвярозыя людзі, цвярозыя мужыкі, і кажуць, мы бачылі ўваскрослага. І павінны былі верыць нават не столькі самой інфармацыі, колькі што людзі-то гавораць адэкватныя. Вы іх ведаеце. Это не чужыя вам людзі з вуліцы, которые невядома што распавядаюць. Гэта тыя, з которымі вы жылі, з дня ў дзень бачыліся, перажылі многія гісторыі. І цікава, што многія інфармацыі, вот это важна не толькі сама інфармацыя, а хто гаворыць. Ці гэта верагодны чалавек, ці не. І мы так успрымаем інфармацыю, калі мы людзі думаючыя, калі мы людзі лагічныя, адэкватныя. Мы успрымаем так інфармацыю. Это важна, якая газета напісала, які інтэрнэт-партал пра это кажа, які аўтар гаворыць. Это ўсё мае значэнне. Хто напісаў кніжку, это выпадковы чалавек, ананімовы, ці ўсё-такі ён неяк там правераны. За ім стаяць там нейкі даробак навуковы, нейкія
праца ягоная. Это настаўнік жыцця духоўнага, ці проста ляпаюць там, абы ляпаць. Вось гэта мае значэнне. І так мы ўспрымаем інфармацыю. Я некалі зразумеў, калі я так яшчэ быў студэнтам, клерыкам, і я чуў пра тое, што часам праяўляюцца нейкія гісторыі дэманічныя. І это страшная гісторыя, нават расказваць пра это ўсё не хачу, нічого цікавага тут. Але калі я чуў, што гавораць людзі, которых я ведаю, которые адэкватныя, вот мае знаёмыя, сябры, там як мінімум 2 гісторыі зараз я ўзгадваю. Это мужики былі, которые былі ў арміі, которые абсолютно здоровыя, лагічныя, і раптам яны расказваюць такія гісторыі, где там нейкі сплошны полтергейст і паранармальныя з'явы. І я памятаю, што я верыў не самім гэтым гісторыям, а таму, што перада мной людзі здаровыя, которым я заўсёды верыў. І можна верыць гэтым людзям. Вот што прамаўляе. І ў гэтым сутнасць папроку. Што вы не паверылі Марыі Магдалене, яна ж цвярозая, яна ж здаровая жанчына. Мужикам сваім не паверылі, вы ж з імі в нармальных адносінах, вы ж ведаеце, хто яны такія. І раптам што ў іх? Хвароба, якая пачалася, шизофрэнія ці што? Чаму вы ім не паверылі? Канешне ж, не толькі аўтарытэт прамаўляе і сама інфармацыя. Христос прадказваў не адзін раз, што ён уваскрэсне, і праўду трэба сказаць, што калі б прыйшоў бы чалавек з вуліцы, абсалютна невядомы, і сказаў бы, што я бачыў яго ўваскрослым, па ідэі ўсё адно трэба было б паверыць. Цалкам магчыма, што Христос нават у такім выпадку ўсё адно папракаў бы іх, скарэй за ўсё. А тут памнажаецца пытанне. Вот мало таго, што вы інфармацыі гэтай не паверылі, дык яшчэ за ёй стаіць аўтарытэт канкрэтных людзей. І вы не паверылі. І Христос папракае апосталаў. І пасля мы чуем у тым жа Евангеліі ад Марка, што Христос кажа, што яны маюць, апосталы, жорсткае сэрца. Папракаў іх за бязвер'е і жорсткасць сэрца. Бо не паверылі тым, хто бачыў яго воскрослым. Папракаў за бязвер'е і жорсткасць сэрца. Я прызадумаўся, што такое жорсткасць сэрца. Вот як сэрца можа стацца жорсткім? Зноў жа ж мне хочацца недзе апраўдаць апосталаў, а я думаю, што апраўдваць не трэба. Вот як становіцца сэрца жорсткім? Ведаеце, я прызадумаўся, я ўзгадаў такую гісторыю, калі ведаю чалавека, ведаю годы, там, можа, не адна такая гісторыя, але зараз думаю пра канкрэтную. Ведаю годы. Я заўсёды верыў гэтаму чалавеку. Заўсёды многія рэчы Божыя правяраліся. Я заўсёды верыў. І тут прыйшоў такі момант, калі я не тое, што перастаў верыць, а неяк так стаў пасіўна адносіцца да той інфармацыі, которую чую. І па ідэі, маё сэрца вот так вот может становіцца жорсткім. Таму што ў мяне не было яшчэ эпізодаў, каб я меў права засумнявацца у чалавеку і ў той інфармацыі, што ён гаворыць. Ён мяне яшчэ ніколі не падвёў. Ніколі. А цяпер, чаму я так пасіўна стаў адносіцца? Можа, таму што якраз такі жорсткасць сэрца і праяўляецца. І па ідэі я сам сябе павінен асудзіць, чаму я усе годы верыў, а тут раптам не тое, што перастаў верыць, а так неяк так з дыстанцам стаў адносіцца. Дык можа, это моя праблема. Можа, якраз такі мне трэба праз сілу сябе змусіць, каб верыць. Это яно не павінна так верыцца незалежна ад мяне. Часам трэба зрабіць выбар насуперак самому сабе. І проста пачаць верыць, перамагаючы жорсткасць свайго сэрца.